Хвала Христу! Мяне завуць Віялета. Калі я даведалася, што дні моладзі адбудуцца ў Навагрудку, я вельмі ўзрадавалася. Я ўдзячна Богу, што менавіта Навагрудак прымае ў гэтым годзе столькі моладзі. Я думаю, што гэта толькі пачатак, і традыцыі Дзень моладзі будуць працягвацца. Навагрудак запрашае, на дні моладзі чакае! Навагрудак – гэта вельмі значнае і цудоўнае месца. У старажытныя часы тут жылі каралі і славутыя людзі Беларусі. Таму я лічу, што вам вельмі падабаецца ў нас, і мы шчыра запрашаем вас. Столу радасць прывязіце, Навагрудку падарыце! Навагрудак чакае! Хоць у Навагрудку дрэннае надвор'е. Гэтае надвор'е характэрнае для гэтага месца. Аднак у сэрцах навагрудчан заўсёды вялікая радасць. І таксама гэтай радасцю мы хочам падзяліцца, але і радасцю ад вас хочам зарадзіцца. Таму мы вас сардэчна запрашаем у наш любімы Навагрудак.